Амбасадар Беларусі ў Расіі Владзімір Сямашка патрапіў у шпіталь. Як паведамляецца, у 72гадовага дыпламата здарыўся інфаркт. Ягоны стан задавальняючы, паведамляе беларуская амбасада ў Маскве. А ў Казахстане аб'явіўся Елбасы. Нурсултан Назарбаев заявіў, што ён адпачывае на пенсіі, нікуды не ўцякаў, а вся ўлада ў краіне знаходзіцца ў руках прэзідэнта Такаева. Лукашенко ж сёння правёў нараду па рэферэндуме, заявіўшы, што яму абсалютна не патрэбныя змены ў Канстытуцыю. Тады каму яны патрэбныя? Гэтая ды іншыя тэмы ў студыі Белсат. Віталь Бабін, вітаю гаспадарства і запрашаю застацца з намі цягам гадзіны ў жывым эфіры. Если уже откровенно, то мне этот процесс абсолютно не нужен. Они сейчас поменяют Конституцию и проведут новые выборы по своей Конституции. В настоящее время нахожусь на заслуженном отдыхе в столице Казахстана и никуда не уезжал. Сталі вядомыя даты беларуска-расійскіх ваенных вучэнняў «Саюзная рашучасць 2022». Яны пройдуць з 10 па 20 лютага на тэрыторыі нашай краіны. Расійскія войскі ўжо пачалі прыбываць у Беларусі ў межах першага этапу так званай раптоўнай праверкі сілаў рэагавання. Несмотря на неоднократные призывы к диалогу и конструктивному сотрудничеству, в том числе и в сфере контроля над вооружениями, международное давление на наше государство со стороны отдельных стран усиливается, а наши предложения о переговорах не находят отклика у западных партнеров. Маневры вучэнняў пройдуць на палігонах Абуз, Лясноўскі, Асіповіцкі, Берасцейскі, Госкі, Даманаўскі, да аэрадромах у Баранавічах, Лунінцы, Лідзе і Мачулішчах. З Расіі прыбудзе некалькі падраздзяленняў усходняй вайсковай акругі на тэрыторыю Беларусі. Перабазуюць 12 самалётаў Су-35, 2 дывізіёны сістэмы СПС-400 і дывізіён зенітных ракетна-гарматных комплексаў «Панцер-С». Падчас вучэнняў будзе адпрацоўвацца супрацьстаянне краінам Балты, Польшчы ды Украіны, на межах якіх, са словаў Лукашэнкі, адбываецца актыўная мілітарызацыя. А мы вяртаемся да справы Мікалая Аўтуховіча, фігурантам якой абвінавачваюць у тэрарызме. Некаторым з іх пагражае сур'ёзнае пакаранне, вялікія турэмныя тэрміны, пажыццёвае зняволенне ды нават расстрэл. З намі на сувязі праваабаронца Васіль Завадскі. Спадар Васіль, вітаю вас. Добрый вечер. Што нам вядома на сённяшні дзень па справе Мікалая Аўтуховіча? На жаль, стала такой же дрянной традицией, калі объективной информации не стае, и мы можем только... Адвокаты дают подписки об незагалошванні, тому мы вымушаны карыстацца нейкімі такими обрывочными звестками, якія прыходзяць у листах да сваякоў зняволеных, да і толькі, напэўна. Так что вось на мінулым тыдні стала пашырацца інфармацыя пра тое, што фігурантам гэтай справы, так званай справы Аўтуховіча, прад'яўляюць жорсткае абвінавачванне па трэцяй частцы 289 артыкула, калі не памыляюся, такі нумар, які, між іншым, прадугледжвае і смяротнае пакаранне. Так што вельмі трывожныя навіны такія маем. Наколькі мы ведаем, вось тое, што ставяць у віну спадару Мікалаю Аўтуховічу, гэта падпал аўтамабіля міліцыянта, таксама гаворка пра падпал дому там, і там няма ніякай гаворкі пра нейкіх ахвяраў альбо пра вялікай колькасці людзей, якім пагражала смерць. Чаму ж тады магла паўстаць вось гэтая трэцяя частка 289 артыкулу крымінальнага кодексу, дзе сярод пакаранняў прадугледжваецца ў тым ліку і смяротнае пакаранне і пажыццёвае зняволенне?
Так, вы цалкам згодны з вами у тым, што калі нам беларускае тэлебачанне показала некалькі там відэаролікаў, і сапраўды максимум, што можна казаць, это пра нанесення шкоды, ну ці можа знішчэнне маёмасці, калі там пажар сапраўды здарыўся. Мне здаецца, вось такія цяжкія абвінавачанні, яны палягаюць якраз у рэчышчы дзеянняў рэжыму апошні час, мэтай якіх з'яўляецца нагнятанне атмасферы страху грамадства. Паглядзіце, у спісах тэрарыстаў, якія змяшчае зараз КДБ Беларусі, там ці не больш зараз беларусаў, грамадзян Беларусі, чым прадстаўнікоў Аль-Каіды, Талібана разам узятых. Гэта ж таксама пра нешта сведчыць. Што ж тады атрымліваецца беларускай улады за 25 гадоў гэтай стабільнасці, это росквіту, пра які зараз кажуць, выгадалі столькі тэрарыстаў? Пра нешта ж гэта таксама сведчыць. Спадар Васілій, учора ў нашым эфіры быў сябра Ольгі Маёравай Сергей Марцалеў. Ён сказаў, што ў сувязі з папярэднімі палітычнымі судзімасцямі Мікалаю Аўтуховічу па новым артыкуле нават можа прадугледжвацца найвышэйшая мера пакарання. Ці гэта тэарэтычна магчыма, ці гэта не перабольшванне, як вы лічыце? Гэта, безумоўна, это тэарэтычна магчыма, калі сапраўды пацвердзіцца тая інфармацыя, што прад'яўлена абвінаванне па трэцяй частцы гэтага артыкулу. Іншая справа, што ці ёсць тут склад такога злачынства, пра што мы з вами абмяркоўвалі, я ўпэўнены, што яго няма. Я асабіста ведаю Міколу Аўтуховіча, ведаю Ольгу Маёраву. Ну, будем казаць зараз пра Міколу Аўтуховіча. Па сваім псіхалагічным складзе, па сваім менталітэце, па сваім жыцці Мікола, наадварот, ён чалавек з востраным пачуццём справядлівасці, законнасці, праўды, і ўся яго гісторыя папярэдняя палітычных зняволенняў яго, гэта яна якраз і палягае ў тым, што спрабаваў дабівацца справядлівасці ў адносінах з дзяржаўнымі органамі, змагаўся з карупцыяй, змагаўся за праўду. Я просто не магу сабе ўявіць, гэта не можа быць. Мікола заўсёды хваляваўся і клапаціўся пра тое, што каб ніхто не пацярпеў ад яго дзеянняў. Наадварот, ўсё рабіў для таго, каб абараняць людзей. Ці можам мы сёння канстатаваць, спадар Васілій, што ўсё ж такі, улічваючы вось гэтыя папярэднія турэмныя тэрміны, гэтыя выпрабаванні, праз якія прайшоў Мікалай Аўтуховіч, гэта чалавек, які можа лічыцца асабістым ворагам уладаў Беларусі? Ведаеце, што сказаць, уладу гэта вельмі шырока. Я магу сказаць, што ў сацыяльных сетках былі вядомыя звароты, ультыматумы так званыя, які Мікола Аўтуховіч выстаўляў да канкрэтнай асобы. Ці лічыць гэта асоба яго асабістым ворагам, ці не, мне складана казаць, але тое, што вось для гэтага рэжыма, для яго дзеянняў, такі Мікола Аўтуховіч, такія людзі, як Мікола Аўтуховіч, якія спрабуюць дабіцца справядлівасці, праўды, яны уяўляюць для яго небяспеку у зразумелым сэнсе, то гэта праўда. Спадар Васілій, што нам вядома вось пра іншых фігурантаў? У якіх умовах яны ўтрымліваюцца? Ці аказваецца на іх нейкі ціск турэмнай адміністрацыі? Ці ўсе яны знаходзяцца ў гарадзенскай турме? Наколькі мне вядома, зараз людзі знаходзяцца сапраўды ў гарадзенскай турме. Можна сабе уяўляць, што, магчыма, там будзе адбывацца, рыхтуецца суд над гэтымі людзьмі. Самі па сабе умовы ў гарадзенскай турме не самыя лепшыя. Я падчас службы бываў там не адзін раз. Пра нейкае асабістае стаўленне да фігурантаў казаць складана, бо вельмі ёсць брак інфармацыі ад людзей, і напісаць зразумела ў лістах яны гэта не могуць, бо не прапусціць цэнзура. Даходзяць некаторыя звесткі пра тое, што яны там перанеслі коронавірус. Той жа Мікола Аўтуховіч пісаў пра гэта, Ольга Маёрова, як невядома, пра іншыя праблемы са здароўем у гэтых людзей, у іншых фігурантаў справы. Канешне, стан іх складаны, тым больш ужо больш год яны знаходзяцца ў зняволенні. Тут можна казаць і пра, можна разумець і псіхалагічны ціск, асабліва з улікам гэтых абвінавачанняў апошніх.
Так что, конечно, людям там вельмі складана. Я думаю, што мы абавязкова будзем сачыць за гэтай справай, неаднаразова будзем звяртацца да яе ў нашых эфірах. Вам вялікі дзякуй за гэтыя падрабязнасці. Васіль Завадскі, праваабаронца, размаўлялі пра справу Мікалая Аўтуховіча. Ну а грамадскую актывістку Вольгу Майораву, пра якую мы узгадвалі сёння ў нашай размове, ўжо другі год трымаюць пад вартай у горадні. Як мы можам ёй дапамагчы? Пішыце лісты. Яшчэ вязням, якія ўтрымоўваюцца ў менскім СІЗА на вуліцы Валадарскага, цяпер можна пераводзіць грошы онлайн. Праваабаронцы кажуць, што грашовыя сродкі будуць даходзіць цягам некалькіх сотняў. А Сусветны банк апублікаваў статыстыку знешняга доўгу дзяржаваў за 2020 год. Агульныя запазычанасці Беларусі дасягнулі прыблізна 32 мільярдаў долараў. Гэта амаль на 6% болей за 2019. Вядома, найбуйнейшым крэдыторам нашай краіны была ёсць Расія. Паглядзім, каму і колькі Беларусь вінна яшчэ. Дзяржаўны доўг нашай краіны на 2020 год склаў больш за 18,5 мільярдаў долараў, што амаль на 8,5% болей у параўнанні з папярэднім 2019 годам. Запазычанасць перад Расіяй складае амаль 8 мільярдаў 320 мільёнаў долараў. Гэта на амаль 3% болей за папярэдні год. Другім крэдытарам выступілі трымальнікі аблігацыяў 3,5 мільярды долараў. Запазычанасць вырасла на 63% у параўнанні з тым жа 2019 годам. Кітаю Беларусь мае сплаціць 3 мільярды 250 мільёнаў долараў, што на амаль 7% меней, чым у папярэднім годзе. Вось такая розніца. Перад Еўразіяцкім банкам развіцця доўг складае больш за 2 мільярды долараў. Сусветны банк пазычыў Беларусі каля 900 мільёнаў долараў, а запазычанасць перад Еўрапейскім банкам рэканструкцыі развіцця вырасла амаль на 18% да 120 мільёнаў долараў. Ну тут у нас на графіцы 117 мільёнаў і 600 тысяч, што амаль складае 120. Пры гэтым валавы ўнутраны прадукт Беларусі ў 2020 склаў больш за 60 мільярдаў долараў. Такім чынам, дзяржаўны доўг складае прыблізна траціну ад ВУП, а агульны доўг цэлую палову. І да іншай тэмы. Пакаяцца вярнуцца на радзіму без усялякага далейшага пераследу прапануе беларусам замежжа нейкая невызначаная арганізацыя. І электронны адрас актыўна рэкламуюць прапагандысцкія тэлеграм-каналы і Губазік. Ці можна верыць такім абяцанкам? Псіхолог Алла Марціновіч раіць адрынуць ілюзіі ды не ўключацца ў гульні з палітычнымі шулерамі. Нужно быть в курсе всех новостей, которые регулярно транслируются по всем телеграм-каналам. И одним из последних новостей это были новости о том, как задержали сына бизнесмена Войтиховича и Коновалова, да, который тоже поехал на праздники в Беларуси. И последние месяцы он не вел какую-то активную революционную деятельность, а пассивную. Несмотря на это, он оказался в тюрьме. Поэтому, если посмотреть сегодня таким срезом на события, которые происходят в Беларуси, и каждый раз создаются какие-то новые триггеры, да, и режим Беларуси уже давно доказал свою ложь и фальшь, то, наверное, в силу того, что Лукашенко сейчас очень болен и занимается своим здоровьем, и находится на грани жизни и смерти, и практически в данное время не способен, наверное, уже придумать какой-то новый триггер, чтобы трясти белорусов как липку. За триггеры взялись Губопик. И, наверное, решили уже немножко тряхануть иммигрантов
потому что все свои уже закрыты и репрессированы, поэтому теперь будут ехать иммигранты с покаянием, и таким образом их будут опять репрессировать, контролировать, садить в тюрьмы, да, налагать на них какие-то штрафы и прочее. Поэтому однозначно веры сегодня режиму не должно быть. Поэтому люди должны выходить из иллюзии, открывать глаза, читать новости и смотреть, что происходит в стране, находиться в реальности. Ну вось так, не верьте Бопіку і, канешне ж, самому Лукашенку раіць наш эксперт. А мы яшчэ да адной тэмы, вельмі важнай тэмы, тэмы звальнення. Днямі айчыны інтэрнэт абляцела навіна, звольнілі дырэктарку музея Янкі Купалу Алену Ляшковіч. Спадарня Алена узначальвала культурніцкую установу ажно з 2007 года, аднак гэтае звальненне музейных супрацоўнікаў далёка не першае за апошні час. Што ж адбываецца? З намі ў студыі былы супрацоўнік Нацыянальнага гістарычнага музею Роман Крыцук. Добрый вечар. Добрый дзень. І былая супрацоўніца літаратурнага музею імя Максіма Богдановича Юлія Мацук. Вітаю вас, спадарня Юля. Добрый вечер. Спадарня Юля, пачнем бадай з вас. Распавядзіце нам, калі ласка, сваю гісторыю звальнення. З чаго ўсё пачалося? Чаму з вамі не працягнулі кантракту? Пачалося ўсё з гісторыі пасля апублікавання артыкула ў Савецкай Беларусі 17 лістапада. З раніцы 18 лістапада нас выклікалі да дырэктара, паколькі музей Максіма Богдановича з'яўляецца філіялам установы дзяржаўнай гісторыі беларускай літаратуры, то было сказана, што ў 10:00 з усімі асобамі, які яшчэ згаданыя ў артыкуле, адного вядомых журналіст, не будзе рабіць рэкламу, зразумела, Лукаш, скажем так, журналіст проладны, то з усімі дырэктарам, хто быў згаданы ў размаўляў. І мне было доступна стаць зараз пры на мове арыгінал, дырэктар Юлія Богуславовна, вы профессионал высокого уровня, вы это сказали, но с вашими взглядами вам лучше работать где-нибудь в коммерческой структуре, например, не давайте оставаться людьми, привлекать других людей. Мы дали такая и сумела, что до чего ведется работа, что я что с первого студия я готова написать классные ожидания, где лучше правильно зразумець не будзе, але неправильно так з працы, тому што зразумела, што на дадзены момент Беларусі выдаваць дзяржаўную установу без такой характарыстыкі немагчыма. Ну, мне было сказано, што ісці, і будзе там бачна, гэта будзе. І можна сказаць, што размова адбылася ў прысутнасці намесніка па навуцы старшыні прафсаюзаў, ну, хоць я не была членам прафсаюза, і, скажем, гэтыя асобы, ну, скажем так, было бачна з пэўнай палёгкай успрынялі тое, што вось я гатовая напісаць па ўласным жаданні. Ну і падобнай сітуацыі, як я апынулася яшчэ на супрацоўніцам нашай установы, ну, але ўжо, напэўна, варта пытацца дакладна ў яе. Ну і з 1 студзеня ось я ўжо, скажем так, з'яўляюся беспрацоўнай. Адзіная такая гісторыя у нас у студыі, таксама спадар Роман Крыцук. Вас, Роман, як звольнілі, што адбылося? Добрый дзень. У мінулым годзе я ездзіў на праграму Нарадовага цэнтра культуры «Гауда Палонія». Дагэтуль я працаваў над такім складаным пытаннем, як нумізматыка і скарбы. Ну, а згодна нашаму беларускаму заканадаўству, калі супрацоўнік выязджае за мяжу больш чым на 2 месяцы, ён не можа далей працаваць у музея. Гэтая праграма шла 6 месяцаў, і перад тым, як туды паехаць, я паразмаўляў з маім начальствам. Мне сфармулявалі так: ты туды паедзеш, атрымаеш адукацыю, пасля чаго звернешся да Беларусі і будзеш далей у нас працаваць. Але прыкладна праз 2 месяцы мне напісаў адна моя калега, што да нашага кіраўніцтва прыйшоў ліст з Міністэрства культуры, згодна з якому ты з'яўляешся вельмі плохім працаўніком, да таго ж паехаў варожа да нас краіну, і таму мы цябе на працу не прымем. Глядзіце, вось вы ўзгадалі раман Міністэрства культуры, і там ёсць такая сумна вядомая намесніца міністра Ірына Дрыга, скандальная асоба, якая стварала чорныя спісы, ненавідзіць усё беларускае па сутнасці. Ці вось яна магла мець дачыненне да гэтых чыстак у музеях? Ці вам нешта вядома, спадарня Юлія?
З Міністерства культуры я дакладна, скажем так, зноў жа дакладна не магу казаць, але наколькі я ведаю, што канчатковае рашэнне прымала не Міністерства культуры, бо, скажем так, ведаю канкрэтна асобу, якія звярталіся да міністра наконт, скажем так, той же дырэктаркі Купалаўскага, каб яе пакінуць, на што, ну, зноў жа, гэта толькі пераказы, але міністр сказаў, што ён нічога не можа зрабіць, бо, здаецца, спіс курыруе КДД. І от таксама спадарня Юля узгадала пра спіс гэтак званага дзяржаўнага журналіста, а будзем казаць проста прапагандыста-мукавозчыка, і гэты артыкул, у якім вельмі шмат узгадваецца прозвішчаў і імёнаў супрацоўнікаў беларускіх музеяў. Ці вы, Роман, там фігуруеце, таму што там вельмі шмат людзей, ці чыталі вось гэтыя артыкулы? Так, безумоўна. Я чытаў у тым артыкуле хапала маіх калег, але на той момант, хутчэй за ўсё з-за таго, што я ўжо быў звольнены з музея, я туды не патрапіў. Юлія, скажыце, ці так магчыма, што з'яўляецца артыкул прапагандыста і пасля гэтага пачынаюцца чысткі? Ну, фактычна такія параўнанні, як у 30-х гадах, калі сталінскія рэпрэсіі праходзілі менавіта пасля разнарадкі ў дзяржаўных савецкіх газетах. Ну, безумоўна, гэты артыкул стаў такім галоўным трыгерам да звальнення, якія пачаліся ў музеі менавіта напярэдадні Новага года і пасля Новага года. Бо зразумела, што звальненне закранулі не толькі, напрыклад, літаратурны музей Максіма Богдановича, але і філіял музей Броўкі, таксама не працуюць ужо загадчыкі філіялу Рокуцёўшчыне, загадчыцы беларускай хаткі, таксама звольненая. І зразумела, што гэты артыкул стаў трыгерам, але зноў жа, калі казаць пра непасрэдна дачыненне Міністэрства культуры, то там, скажем так, асноўны замоўнік, я так разумею, больш сур'ёзныя структуры. Роман, ці вам нешта зараз вось вядома пра то, як выглядае сітуацыя ў Нацыянальным гістарычным музеі, ці там таксама, апрача вас, былі звальненні апошнім часам? Наколькі я ведаю, свой час да нашага дырэктара прыйшлі людзі ў чорным, якія прынеслі яму спіс. Ну, гэта ўсё зноў жа такі ўсё на ўзроўні плёткаў, але ў спісе было каля 48 чалавек. 48 чалавек. Агулам колькі ў гістарычным музеі працуе? Агулам каля 180 разам з усімі філіяламі. То бок 1/4 ўсіх супрацоўнікаў, так? Тады ўзнікае такое пытанне, спадарня Юля, калі звальняць траціну альбо чацвёртую частку супрацоўнікаў музеяў, то хто ж тады будзе працаваць? Ці гэта дарэчныя такія скарачэнні, калі ўж так казаць? Ну, скажем так, скарачэнні, безумоўна, дарэчнымі назваць нельга, бо ёсць людзі, якія, магчыма, скажем так, іх праца шараговым наведвальніку не асабліва будзе заўважная, напрыклад, навуковая дзейнасць. Але гэта праца вельмі важная, бо, напрыклад, калега, якую звольнілі са мной, яна выявіла некалькі фактаў, менавіта, якія маюць дачыненне да аўтабіяграфіі Максіма Богдановича, менавіта яго ранняга дзяцінства. І да, якія гэтых фактаў не выяўляе ніхто, яна працавала над гэтай тэмай, менавіта гарадзенскае акружэнне, вось той перыяд якраз гарадзенскі жыцця Максіма Богдановича ў маленстве. І яна, скажем, планавала навукова разгортваць гэтую тэму. Без яе, скажем так, гэта будзе прыпынена. Зразумела, наведвальнік шарагова, магчыма, не асабліва адчуе, таму што знойдуцца тых, хто правядзе экскурсію. Зноў жа будзе паўставаць пытанне з часам, безумоўна, пра якасць экскурсіі, бо на дадзены момант, напрыклад, я магу сказаць, у музеі Богдановича засталіся яшчэ прафесіяналы высокага ўзроўню, але іх недастаткова, скажем так, калі будзе поток, напрыклад, бо часам такое бывае на канікулах, на вакацыях, калі ідзе поток школьнікаў, і, напэўна, давядзецца, магчыма, і адмаўляць, пераносіць групам наведванне музея на нейкія іншыя дні, калі ім будзе гэта ўжо незручна, немагчыма. Роман, вось у гэтай памыйнай саўбельшчыне у лукашэнкаўскай газеце артыкул прапагандыста указваецца, хто у чым правініўся перад дзяржавай. Адзін супрацоўнік музея, маўляў, дзесьці вывесіў там на балконе бел-чырвона-белы сцяг. Іншы, маўляў, паставіў свечку ў памяць ад невінным забітым Рамане Бандарэнкі. Ці, калі мы кажам вось пра гэтыя правіннасці, што мы ўсё ж такі маем? Гэта змаганне дзяржавы
супраць палітычных апанентаў, ці гэта непасрэдна змаганне з культурай, як спадарня Юля прывяла прыклад супрацоўніцы, якая вывучала і прапагандавала творчасць Максіма Богдановича? Ну, тут трэба разумець, што разуменне культуры ў сучаснай дзяржавы нашай і разуменне культуры, напрыклад, у нас трохі адрозніваецца. Нават для самага высокага чыноўніка, калі будзе працаваць Нацыянальны гістарычны музей ці не будзе працаваць, яму ад гэтага як бы нічога не зменіцца. У них зусім другі такі погляды на жыццё, такі як бы вясковыя, можна сказаць. І таму я лічу, што гэта хутчэй зачыстка ўсіх, хто в свой час выказвае нейкую салідарнасць, нейкую заклапочанасць, нейкую грамадзянскую пазіцыю. Ім, як паказвае вопыт звальнення медыкаў, ім все роўна, што звальняюць прафесіянала і што потым у гэтай сфере будзе проста такая чорная дзіра. Лукашэнкаўскай уладзе атрымоўваецца не толькі не да апанентаў рэжыму, але не да законаў, не да культуры, не да гісторыі. І такая сітуацыя паўсюль навокал. Дзякую вам, спадарства, вялікі за гэтую размову. Роман Крыцук, былы супрацоўнік Нацыянальнага гістарычнага музею, быў у нашай студыі. І Юлія Мацук, былая супрацоўніца літаратурнага музею імя Максіма Богдановича. Упершыню ад пачатку пратэста ў Казахстане яшчэ адна тэма міжнародная. Былы прэзідэнт Нурсултан Назарбаев паказаўся на людзях, праўда, што праз відэа ён звярнуўся да грамадзянаў краіны і запэўніў, што нікуды не з'язджаў, а па-ранейшаму застаецца ў сталіцы на заслужаным адпачынку пасля перадачы паўнамоцтвам Касым-Жомарт Токаеву. Целью этих организованных беспорядков и атаки на Казахстан было разрушение целостности страны и устоев нашего государства. Эти события еще раз показывают, что независимость нужно беречь как зеницу ока. Елбасы паабяцаў, што следства дасць адказы пра арганізатараў і зачыншчыка пагромаў ды забойства. Таксама прызнаў, што дзейны прэзідэнт Касым-Жомарт Токаев валодае поўнай уладай і ёсць старшынём Савету бяспекі, а ў хуткім часе будзе абраны старшынём партыі Нур-Атан. Таксама падкрэсліў, што між элітаў супрацьстаяння няма. Што датычыць ягонага дачынення да сям'і, да падзеі ў краіне, у пачатку студзеня Назарбаев зазначыў, цягам усіх 30 гадоў кіравання ягонымі мэтамі былі стабільнасць і спакой у краіне. Сёння стала вядома, што малодшы брат Назарбаева з'ехаў з Казахстану праз Кыргызстан яшчэ 6 студзеня на самым піку пратэстаў. Трэба нешта рабіць, каб у Беларусі не зрабілася, як у Казахстане альбо ў краіне, абвясціў сёння Лукашенка падчас нарады з удзелам Канстытуцыйнай камісіі. Паводле яго, яму асабіста перапісванне Канстытуцыі абсалютна не патрэбнае, але народ Беларусі хоча пераменаў і невядома, чаму, паводле Лукашэнкі, змены павінны пачынацца з Канстытуцыі, а не з выбараў, як ва ўсіх цывілізаваных краінах. Это естественный процесс перемен. А начинать надо, как все цивилизованные люди и грамотные. И основа этих перемен должна быть Конституция. Можно совершить перемены таким образом, что будет хуже, чем в Казахстане, будет как в Украине. Поэтому все должно быть планомерно. Зноў пужае Лукашенка беларусаў і кажа пра новую канстытуцыю, якую нікому не патрэбна, ні яму, ні беларусам. Анатоль Лябедзька, прадстаўнік Ціханаўскай Светланы ў канстытуцыйнай рэформе з намі на сувязі. Спадар Анатоль, добры вечар. Вечар добры. Ну тады пытанне ўзнікае, каму патрэбны гэты рэферэндум, калі ні Лукашэнку ён не патрэбны, ні самім беларусам. Но насамрэч я б сказаў, што патрэба ў рэферэндуме ёсць, але менавіта ў рэферэндуме, а не ў спецаперацыі. Таму што тое, што прапановвае Александр Лукашенко і яго атачэнне, гэта ёсць спецаперацыя, а не рэферэндум. Бо рэферэндум мусіць адпавядаць пэўным крытэрыям. Яны зафіксаваны у вялікай колькасці міжнародных дакументаў. І гэта не супадае тое, што ён збіраецца рабіць якраз з рэферэндумам. Таму першае пытанне, першая праблема якраз адсутнасці магчымасці для правядзення рэферэндуму. Рэферэндум – гэта фіксацыя волі выяўлення людзей, грамадзянаў.
Ці можа сённяшняя працэдура гэта зафіксаваць? Не. Ці ёсць магчымасць выставіць нейкую альтэрнатыву? Не. Ці можна палічыць галасы людзей? Не. Таму вось так скажам, патрэба і попыт на рэферэндум і новую канстытуцыю ёсць у грамадстве, але праблема ў тым, што Лукашенко якраз не хоча людзям даваць ні рэферэндума, ні канстытуцыю, якая адпавядае інтарэсам большасці грамадзянаў Рэспублікі Беларусь. Разам з тым Лукашенко не выключае, што беларусы могуць не падтрымаць гэтыя змены ў канстытуцыю. Ці вы не дапускаеце такі варыянт, што Лукашенко перайграе гэтую сітуацыю паіначай і скажа: ну вось, вы ж прасілі рэферэндум правесці, я правёў яго, беларусы прагаласавалі супраць зменаў, застаецца ўсё як ёсць, я буду прэзідэнт далей, а ніякага ўсебеларускага народнага сходу не будзе. Ну, выбор, які прапановвае Лукашенко беларусам, гэта якраз адсутнасць выбару. Тое, што ён прапановвае, гэта сітуацыя, калі Бог падвёў Адама да Евы і кажа: Ева, выбірай сабе мужа. Прыкладна так гэта і выглядае. Таму што кажа Лукашенко? Я прапановваю вам вось такі варыянт. І гэта варыянт кансервацыі той сітуацыі, якая ёсць на сённяшні дзень. Вы гэта падтрымоўваеце? Не, мы гэта не падтрымоўваем. Окей, тады застаецца тое, што і было да гэтага дня. Гэта выбар, гэта якраз адсутнасць выбару. І пра гэта таксама трэба гаварыць. Спадар Анатолій, я вось акурат апошнімі днямі заглядаў часамі у тэлеграм-каналы праўладныя, глядзеў, як там ідзе агітацыя за гэтую канстытуцыю, у тым ліку БРСМ, і ўсё гэта так топарна па-дзіцячу. Канстытуцыя гэта важна, канстытуцыя гэта асноўны закон краіны, трэба прыйсці прагаласаваць за будучыню Беларусі. І паколькі ніякай даты няма і агітацыйнага этапу, то што гэта такое? Што гэта праводзіцца нейкія проста кампаніі па закліку, як іх расцэньваць? І калі гэта не агітацыйная кампанія, то гэта можа быць разгледжана як масавыя незаконныя мерапрыемствы. Тады чаму не рэагуе міліцыя, чаму не рэагуе іншыя структуры, ЦВК чаму не рэагуе на гэта? І дата ж не вызначаная яшчэ пакуль. Відаеце, вы прапануеце вельмі такую складаную схему адносіны да таго, што зараз адбываецца. Насамрэч, калі разабрацца ў сітуацыі, то спрабуюць зразумець, што прапановвае Александр Лукашенко, гэта якраз актыўныя прыхільнікі пераменаў, ды мы з вами. А калі спытаць шараговага прыхільніка Александра Лукашенко, у іх няма абсалютна ніякай цікавасці да Канстытуцыі. Дарэчы, сам Лукашенко кажа, што мне гэта не патрэбна. І ён мае рацыю, таму што у нас да сённяшняга дня праблема ў тым, што нават тая Канстытуцыя, якая пісалася пад Александра Лукашенко, пад яго лекалы, пад яго інтарэсы, пад яго цікавасць, яна не выконваецца на практыцы. І ў гэтым ёсць з аднаго боку праблема, а з другого боку гэта якраз факт, які фіксуе адсутнасць цікавасці у клана Лукашенка, у, так скажем, чыноўнікаў і нават у шараговых прыхільнікаў Александра Лукашэнкі. Яны ведаюць, што ў Беларусі Канстытуцыя ні на што не ўплывае. Гэта той дакумент, які не рэалізуецца на практыцы. Таму у іх спытаць, што прапануе Лукашенко ў дакладнасці, у нюансах, яны вам не адкажуць. Адкажуць прыхільнікі пераменаў, таму што яны хацелі б яшчэ раз зафіксаваць для сябе, што тое, што прапануе Лукашенко, гэта абсалютна непрыгодна для Беларусі. Вось у гэтым якраз праблема, а не ў тым, што гавораць там прапагандысты ад БРСМ, на тэлевізіі і так далей. Яны проста загучваюць тое, што напісана. Але паглядзіце на гэтыя карцінкі тых, дзеля каго быццам гэта праводзіцца. Людзі сядзяць у паўхалодных памяшканнях, і у іх на твары альбо поўная адсутнасць цікавасці, альбо мы чытаем там жаданне, каб гэта хутчэй закончылася, і яны пайшлі там да хаты, да сваіх нейкіх паўсядзённых пытаннях і справах. Хоць сёння Лукашенко казаў, што праект абмеркавання новай канстытуцыі вызваў жывы інтарэс. Вось дакладная фактычна цытата. Ну, які ж ён жывы? Калі ёсць жывы інтарэс, то ён мусіць дзесьці быць зафіксаваны. Ну, напрыклад,
наша праца над реальным проектом Конституции Новой Беларуси. И мы говорим, что там с червня по листопад проявили цікавасць вось такая колькасць грамадзянаў. З іх прапановаў мы адабралі там 1700, вы можете зайсці туды і паглядзець гэтыя прапановы. Калі я чую, што беларускія прапагандысты кажуць 6000 прапановаў, у мяне ўзнікае пытанне, а дзе можна іх убачыць? Ну, калі яны ёсць, калі яны зафіксаваны, то мусіць быць і недзе месца, дзе яны акумуляваны. Спадар Анатолий, один чалавек прапанаваў ужо сваё бачанне Канстытуцыі, пенсіянеры, ведаеце, што з ім сталася, на яго завялі крымінальную справу за распальванне варожасці, правда? Вось гэта і якраз адказ на пытанне, што адбываецца, калі людзі сапраўды нейкім чынам рэагуюць на тыя псевдапрапановы, якія робіць Лукашенко. Для нас самае галоўнае, што гэты так званы рэферэндум, гэта спецаперацыя, якую праводзіць нелегітымная ўлада, і гэта нішто іншае, як спроба зафіксаваць, закансерваваць тую сітуацыю, якая ёсць. А насамрэч патрэба ёсць у рэферэндумы, дзе лічаць галасы, і нам патрэбна новая Конституция Новой Беларуси, якая якраз радикально мяняе тую сістэму, якую кансервуе Александр Лукашенко і яго атачэнне. Дарэчы, пра канстытуцыйную рэформу сёння у інтэрв'ю агентству ТАСС выказаўся і новы пасол России ў Беларусі Барыс Грызлоў. Я дазволю вам зацытаваць. Думаю, ці наўрад ці хтосьці з разважных людзей рызыкне спрачацца, што падмуркам такога развіцця найважнейшай умовай спакойнай упэўненасці беларусаў у заўтрашні дні з'яўляецца шматпланавая падтрымка з боку Расіі, а таксама інтэграцыя, якая набірае сілу ў рамках саюзнай дзяржавы. Фактычна, гэтымі словамі спадар Грызлоў пацвярджае, што дачыненне да гэтай канстытуцыйнай рэформы мае непасрэдна Крэмль. Ці вы неяк іначай трактуеце гэтыя заявы? Калі мы фіксуем нейкую іерархію цікавасці да так званай конституцыйнай рэформы, то, конечно, на першым месцы я б зафіксаваў Кремль. Лукашенко даволі шчыры, калі ён кажа, што мне гэта не патрэбна, бо ён разумее, што гэта конституцыйная рэформа і гэты рэферэндум абсалютна нічога не мяняе. Назаўтра людзі прачынаюцца у той жа сістэме, у тых жа каардынатах, у якой яны і ложиліся спаць. Гэта праўда. А чаму Крамлю цікава вось эта конституцыйная рэформа? Ну, па-першае, што яны разумеюць, чым далей Лукашенко каля улады, тым большая колькасць людзей расчароўваецца у ўсходнім вектары развіцця, расчароўваецца ў Крамлі, асабіста ў Пуціне. Ну, калі нават па сацыялогіі расійскай Меркель больш папулярная, чым Пуцін, то гэта катастрофа для Масквы, для Крамля. І таму для іх патрэбна знайсці хоць нейкую легітымнасць у Беларусі і апраўдаць, вось чаму яны падаюць патроны Александру Лукашенку, якія ён страляе у пратэстоўцаў. Ну, я такое вобразнае параўнанне. Вот у іх ёсць зацікаўленасць у гэтым рэферэндуме, каб знайсці нейкую адносную легітымнасць сваёй падтрымкі таксічнага Лукашэнкі. Вот у гэтым ёсць матывацыя Крамля. Самому Лукашенку гэта абсалютна не патрэбна. Ну вось мы і высветлілі, каму ж насамрэч патрэбны гэты рэферэндум, які задумаў Александр Лукашенко. Анатоль Лябедзька, дзякуй вялікі вам, прадстаўнік Святланы Ціханаўскай у канстытуцыйнай рэформе. Аперацыя «Жара» тым часам працягваецца. Кіберпартызаны апублікавалі чарговы фрагмент праслухоўвання Міністэрства ўнутраных спраў палітзняволеных і апанентаў Лукашэнкі з месцаў зняволення. На гэты раз пад увагу патрапілі разважанні Сергея Ціханаўскага пра перамены і што дапаможа ім здарыцца. Вашей увазе невеликий фрагмент. Ну, они сейчас поменяют Конституцию, проведут новые выборы по своей Конституции. Там пропишут сразу Союз России пожизненно, еще что-то такое. Ну, чтобы уже там Совет Безопасности, он будет сам себе, над всем. А там сидит уже Вакульщик с этими друзьями. Там все. И, пожалуйста, да, иди, но ты будешь только открытки подписывать. Ну, такое что ты сделаешь? Ну, возможно. Только выборы не мне кажется, на это не пойдет. Потому что знаете, что им, честно говоря, людям пофиг даже политзаключенных. Они только основной лозунг уходит.
Міжнародная арганізацыя цывільнай авіяцыі даслала чальцам арганізацыя, гэта 193 краіны, справаздачу аб захопе самалёту Ryanair уладамі Беларусі ў траўні летась. Як бачым, каб скласці гэты дакумент, спатрэбілася ажно 8 месяцаў. Якія пытанні засталіся, распытаем старэйшага дарадцу Святланы Ціхановскай. Франака Вечорка, добрый вечар. Добрый вечар. Франак, ты чытаў рэзюмэ гэтага дакументу, і галоўнае пытанне, чаго там не стае, што засталося па-за увагаю спецыялістаў? Галоўнае, чого не хапае, гэта атрыбуцыі адказнасці. Там паказана, што быў захоп самалёта, што была пагроза аб бомбе, дакладней фальшывая пагроза, мэйл нібыта ад Хамас, што быў Роман Пратасевіч, Софія Сапега, якія не дабраліся да Вільня. Але чаго там няма, гэта адказнасці вінаватых. Гэта называнне таго, што рэжым Лукашэнкі здзейсніў гэта, і гэта тэрарыстычны акт. А ці будзе яшчэ нейкі дадатковы дакумент, ці будзе нейкая канчатковая справаздача, ці мы будзем мець толькі тое, што атрымалі вось сёння сродкі масавай інфармацыі? Будзе яшчэ абмеркаванне 31 студзеня, гэта пачатак сесіі ІКАО, там збяруцца ўсе прадстаўнікі чальцоў ІКАО, яны будуць абмяркоўваць. Многія дзяржавы ўжо зараз падрыхтавалі свае рэакцыі на гэты даклад. Многія асудзяць, многія скажуць, што мы не займаем нейкай пазіцыі. Лукашэнкаўская дэлегацыя будзе казаць, што санкцыі і забароны палётаў над Беларусю былі надта жорсткімі. Но наша задача дабівацца таго, каб справядлівасць была ўзноўленая, каб адказныя вінаватыя пацягнулі адказнасць, каб лукашэнкаўскі рэжым быў прадстаўлены ў міжнародных судах. Таксама вельмі важна, каб гэтая справа была ўзнятая на Радзе бяспекі ААН, і менавіта ІКАО можа такую рэкамендацыю зрабіць. Але для гэта трэба палітычная воля бальшыні сяброў гэтай арганізацыі. Мы накіравалі учора ліст прэзідэнту Рады ІКАО пра тое, што як офіс Святланы Ціхановскай мы гатовы супрацоўнічаць, гатовы сустракацца, гатовыя даваць інфармацыю. Таксама вы ведаеце, што мы камунікуем і з кіраўніцтвам Ryanair, ну і таксама з тымі краінамі, якія ўласна пацярпелыя. Гэта Польшча, Літва, Грэцыя і Ірландыя. Ці таксама гэтае пытанне вы плануеце абмяркоўваць у Брусэлі, і больш за тое, што гэта пытанне ўжо нейкім чынам апошнімі тыднямі, месяцамі знікла з медыяпрасторы. Вось адзінае, што сёння таксама узгадка пра Романа Пратасевіча, і таксама вядома, што новым прэзідэнтам Еўрапейскага парламенту абралі спадарню Роберту Мецолу пасля смерці папярэдняга кіраўніка Давіда Сасолі, а Святлана Ціхановская з ёй сустракалася. Які ў вас чаканні, магчыма, ад новага кіраўніка еўрапейскай структуры? Я вам адкрыю сакрэт. Роберта Мецола не проста сустракалася з Ціхановскай, яна брала ўдзел у пікетах у падтрымку Беларусі яшчэ 10 год таму назад. Яна была актывісткай міжнародных арганізацыяў і ва ўсіх кампаніях у падтрымку палітвязняў супраць Лукашэнкі актыўна ўдзельнічала. Мы вельмі радыя, што яе бралі прэзідэнтам Еўрапейскага парламенту. Гэта дае спадзеў, што парламент будзе больш актыўны, бо зараз важна не толькі падтрымаць беларусаў змаганні за свабодныя выбары, але і абараніць беларускую незалежнасць, якая знаходзіцца пад пагрозай. Мецола з Мальты, яна выдатна арыентуецца ва ўсходняй Еўропе. Я спадзяюся, што ўжо ў бліжэйшыя сесіі Еўрапейскага парламенту і на камітэцкіх слуханнях будзе гучаць тэма Беларусі. У нас падрыхтаваны спіс прапановаў да Еўрапейскага звязу, што Еўрапарламент можа зрабіць у 2022 годзе. Я ўпэўнены, што Роберта Мецола падтрымае нас у рэалізацыі гэтага пляну. Ну, а што да Романа Пратасевіча, это першая ваша заўвага была, ну, яго, бачыце, сёння выпусцілі зноў сацыяльныя сеткі. Ён не на свабодзе. Тое, што называецца хатнім арыштам, гэта проста іншы від турмы. Я думаю, што яго выкарысталі тады на пачатку, калі трэба было стварыць неабходны фон, і яго, і Сафію Сапегу, ну і зараз неяк пакінулі. Пры гэтым ніякіх абвінавачванняў не зняўшы, і ім па-ранейшаму пагражаюць тыя ж самыя шалёныя тэрміны. Вяртаючыся вось да тэмы дачынення ў Беларусі і Брусэлю, таксама сёння Уладзімір Макей сустракаўся з прадстаўнікамі грамадскай супольнасці Літвы, выказаў спадзеву пра тое, што дыялог з суседзямі, тут маецца на ўвазе з Літвой, варта працягваць, і таксама сказаў, што вось праблемныя моманты ў адносінах, маўляў, гэта не прычына разрываць кантракты, маецца на ўвазе, напэўна, вось кантракты на экспарт беларускага калію праз
праз Літву. На твой погляд, ці гэты месседж Уладзіміра Макея сур'ёзна будуць разглядаць у Вільні? Ой, не. Я думаю, што справы ў Макея дрэнь. Калі ён вымушаны сустракацца з прадстаўнікамі маргінальных суполак, груповачак літоўскіх і прадстаўляць гэтыя кантакты з Літвой. Раней Макей сустракаўся і з міністрамі, і з кіраўнікамі дзяржавы, а цяпер вымушаны сустракацца з тым, каго нават у Літве сур'ёзна не ўспрымаюць. Таму я думаю, што гэта наўрад ці на нешта паўплывае. Гэта хутчэй месседж для беларусаў, маўляў, глядзіце, вось у нас у Венгрыі ёсць партыя рабочых камуністаў, вось тут ёсць маргінальная партыя ў Нямецчыне, якая падтрымлівае, вось нават у Літве пару чалавек. Яны спрабуюць гэта прадаць як нейкі прарыў Еўропу, але каго яны спрабуюць падмануць? Разам з тым вядома, што пазіцыя Еўрапейскага звязу і большасці краінаў Еўразвязу прынцыповая ў прызнанні Лукашенка кіраўніком Беларусі, і акурат такі напярэдадні у французскім парламенце, у нацыянальным сходзе разглядалі пытанні Беларусі, былі слуханні, і былі таксама заявы пра тое, што ніякага дыялогу з Лукашэнкам быць не можа, пакуль не будуць праведзеныя свабодныя і справядлівыя выбары, пакуль не будуць вызваленыя ўсе журналісты і палітвязні. І тут, канешне ж, пытанне, а ці будзе сапраўды, як вось абяцае Францыя, узмацняць ціск на рэжым у Менску, бо гаворка шла пра наступны пакет санкцыяў. Ці тут няма таксама вось яшчэ такой агульнай пазіцыі ў краінах Еўразвязу, каб узгадняць гэтыя пакеты наступныя? Я думаю, што Францыя ўжо паказала, што будзе займаць жорсткую паслядоўную пазіцыю. Вельмі актыўна працуе спецпасланнік Францыі па Беларусі Нікола де Лакост, былы амбасадар, які адмовіўся вручаць граматы Лукашэнку. Прыязджаў у Вільню Ларше, гэта прэзідэнт французскага сенату, які запрасіў Святлану Ціханаўскую ў Парыж, і праз пару тыдняў адбудзецца візіт на самым высокім узроўні ў Парыж. У нас у саюзніках ёсць Эммануэль Макрон, які прэзідэнт Францыі, гэта быў першы лідар, з якім Святлана Ціханаўская сустрэлася пасля выгнання з Беларусі. Усё больш і больш людзей на розных узроўнях улады падтрымліваюць нас там. Я думаю, што там ёсць у Францыі, у французскім парламенце і ў асамблеі, і ў сенаце ёсць кансэнсус што да Беларусі, ёсць палітычная воля. Ну і з апошніх прыкладаў, вы ведаеце, у ІКАО тры краіны, якія нас найбольш падтрымліваюць, гэта Великабрытанія, Францыя і Злучаныя Штаты Амерыкі. І Францыя якраз таки заняла прынцыповую пазіцыю па захопу самалёта Ryanair, наколькі нам вядома, гэта важна. І гэта добры знак, таму што цяпер Францыя старшынёе ў Еўрапейскім звязе. Франак, мы вось апошнімі днямі вельмі часта ў нашых эфірах абмяркоўваем сітуацыю вакол рэферэндума, вакол гэтых вучэнняў сумесных расійскіх. І сёння Лукашенко зноў-такі вярнуўся да гэтай тэмы, зноў-такі казаў пра тое, што канстытуцыя і змены ў канстытуцыі яму не патрэбныя, што гэта пытанне, якое можа вырашыць толькі беларускі народ і гэтак далей. Аднак сёння у тым ліку ён заўважыў наступнае: слухайце, будучыя прэзідэнты ў нашай краіны, яны практычна бачныя. Каго ён бачыць, на твой погляд, пра каго ідзе гаворка, ці не з'явіўся ў Лукашэнкі нейкі пераемнік? Я не думаю, што акрамя сына Мікалая ён камусьці даверыць гэтую справу, ён пра гэта не раз казаў. Ёсць спекуляцыі пра Галоўчынку, пра некаторых іншых, але я не думаю, што ён давярае камусьці. Я думаю, што не давярае сваёй уласнай ахове, не давярае тым, з кім быў шмат гадоў поруч. Вы ж бачыце, як ён тусуе вакол сябе атачэння, кожныя 3 месяцы прыводзіць новых, старых куды-небудзь засоўвае назад, баіцца здрады. Таму не трэба верыць, у прынцыпе, няма чаго яго слухаць, няма чаго тыражаваць ягоныя заявы. Ён ніхто. Ён чалавек, злачынца, які захапіў уладу. Трэба гэта паўтараць. Ён страціў легітымнасць у 2020 годзе, і то, што ён рабіў пасля, гэта проста спроба незаконнага ўтрымання ўлады. Я спадзяюся, што неўзабаве мы пачнем справу па міжнародным трыбунале над Лукашэнкам за ўсе ягоныя злачынствы. Разам з тым, сёння мы зноўку пабачылі пазіцыю Крамля адносна рэферэндума, адносна вучэнняў, адносна ўсяго, што адбываецца ў Беларусі. Новы пасол Расіі ў Беларусі Барыс Грызлоў даў інтэрв'ю ТАСС і шмат казаў пра Беларусь. У тым ліку казаў, што у
фактычна ён пацвердзіў так ускосна, што ў канстытуцыйнай рэформе у першую чаргу зацікаўлена Расія, якая аказвае вялікую фінансавую і іншую падтрымку Беларусі. Як ты лічыш, як будуць развівацца падзеі ў гэтым кірунку? Ці гэты рэферэндум будзе пад пільным наглядам у Масквы? Безумоўна будзе, і безумоўна Лукашенко баіцца праводзіць гэты рэферэндум, дакладна баіцца мяняць канстытуцыю, гледзячы на Назарбаева, прымярае на сябе гэтую робу і яўна не хоча дапусціць двоеўладдзя. Таму вельмі верагодна, што ў абноўленым праекце канстытуцыі, які нам прапануюць, там ужо не будзе ніякіх там усебеларускіх сходаў ці дэлегавання паўнамоцтваў, а будзе цэментаванне той вертыкалі, якая ёсць. Каму гэтая рэформа патрэбная? Ну, безумоўна, Расіі патрэбная для таго, каб умацаваць свой уплыў, але для таго таксама, каб паказаць, што менавіта яна кантралюе сітуацыю ў Беларусі. Для Лукашэнкі патрэбныя вучэнні, каб напярэдадні рэферэндума пазбегнуць нейкіх масавых выступаў, не дай Божа, ён думае, каб пратэсты зноў не пачаліся, яму здаецца, што наяўнасць войск на тэрыторыі яму нейкім чынам дапаможа ўтрымацца. Лукашенко ж апошнія месяцы ўсяляк дэманструе сімвалічную лаяльнасць, пасылае войскі у Казахстан разам з войскамі АДКБ, але я думаю, што ён сам у глыбіні душы разумее, што Расія, калі захоча, у любы момант можа яго памяняць. Таму вось гэтыя спробы такога флірту, заігрывання, такой паказальнай любові, і яны ўсё-такі маюць адрасата ў Крамлі. Але я не думаю, што Лукашенко ў рэальнасці ён разумее, наколькі глыбока ён трапіў гэтую пастку. Франак, мы размаўлялі ў суботу падчас адмысловага вечаровага нашага стрыму. Я вось там заўважыў, што шмат было пытанняў да каманды Ціхановскай, чаму не было нейкіх акцыяў салідарнасці, акцыяў пратэсту у сувязі з тым, што Беларусь адправілася ў Казахстан у рамках міратворчай місіі АДКБ. Цяпер будуць вось праходзіць расійска-беларускія вучэнні. Ці вы нейкім чынам будзеце даносіць пазіцыю на міжнародных сустрэчах адносна вось гэтых вучэнняў, наколькі яны ўсё ж такі уяўляюць нейкую небяспеку для Беларусі, уцягненне яе ў сапраўдны вайсковы канфлікт, хаця папярэднія ўсе вучэнні праходзілі, а яны праходзяць рэгулярна кожны год, но пакуль все было гладка. Сапраўды, вучэнні адбываюцца кожныя 2 гады. Для нас прынцыпова, каб Беларусь не стала пляцдармам для ваенных дзеянняў, каб Беларусь не стала мішэнню і каб Беларусь не стала пасобнікам у нейкіх чужых вайсковых канфліктах. Ну, тут я маю на ўвазе канфлікт расійска-украінскі. Для нас важна, каб тыя расійскія войскі, якія прыедуць на вучэнні, каб яны гэтак жа хутка і спакойна вярнуліся да сябе. Беларусь паводле Канстытуцыі імкнецца да нейтральнасці, краіна без'ядзерная, што б там не заяўляў Лукашенко. І мы павінны на гэтым настойваць. І Лукашенко, праводзячы гэтае вучэнне, як я ўжо казаў, ён нейкую гуляе сваю гульню, але зусім не значыць, што гэтыя вучэнні адпавядаюць інтарэсам беларускага народа, і дакладна беларускі народ не збіраецца уступаць у канфрантацыю з Украінай, Польшчай, Літвой і Латвіяй. Гэта нашыя суседзі, сябры, былі, ёсць і будуць. Франак, яшчэ адно пытанне. Вось з'явілася таксама інфармацыя, што крыніцы амерыканскага выдання New York Times паведамілі пра тое, што нават калі Расія паспрабуе ўварвацца ва ўкраіну, развяжа вайну, то ўсё ж такі ніхто не будзе адключаць ад сістэмы SWIFT гэтую краіну. А тут пытанне, якую задаюць нашы гледачы сённяшняга эфіру, чаму Святлана Ціхановская не дацягвае вось гэтую тэму па адключэнні Беларусі ад сістэмы SWIFT, наколькі гэта рэальна ўвогуле, і ці вы апошнім часам размаўлялі дзесьці пра гэта? Ну, мы зараз гаворым пра тое, каб закрыць лазейкі. Насамрэч, вялізны ўдар будзе, нават калі тыя санкцыі, якія анансаваныя, запрацуюць супраць нафтаперапрацоўчага комплексу, гнаенняў, фінансавага сектару, дзяржаўных банкаў. Мы часта забываем, але менавіта дзяржаўныя банкі, яны абслугоўваюць вялікую львіную долю і дзяржсектару, і лукашэнкаўскіх карупцыйных схем. SWIFT – гэта, як правільна кажуць эканамісты, ядзерная бомба. Ён, вядома, застаецца заўжды у запасе, як экстрамера, але цяпер няма палітычнай волі, няма такой гатоўнасці, каб адключаць SWIFT, таму што іншыя захады
пакуль што не выкарыстаныя. У Еўропе яшчэ 90% інструментаў, якім чынам можна аказаць ціск на Лукашэнку, застаюцца ў рукаве. Трэба імі карыстацца. Наша задача мабілізаваць і гэтую палітычную волю, будаваць саюзнікаў, не даць еўрапейцам раскалоцца, як Лукашенко спрабуе рабіць, каб усе былі адзінагалосныя ў пытанні Беларусі. Да сённяшняга дня нам гэта паспяхова ўдавалася. Мы павінны быць адзіныя, як дэмакратычныя сілы, і ўвесь свет такі нас падтрымлівае, таксама заставацца адзіным, ціснуць на Лукашэнку, падтрымліваць беларускі народ. Франк, у нас застаецца літаральна хвіліначка до конца эфіру. Што ў планах каманды Ціхановскай, чаго чакаць у самым бліжэйшым будучым, куды вы паедзеце, пра што будзеце дамаўляцца? Рыхтуем кампанію па рэферэндуме, вяшчаем нашу стратэгію і тактыку. Гэта важная дата, важна, каб дыяспоры таксама арганізавалі назіранне і экзіт-полы, як было ў 2020 годзе. 9 лютага праводзім сусветны дзень салідарнасці з беларускімі журналістамі і блогерамі. Гэта 1,5 года ад пачатку пратэстаў. І 25 сакавіка рыхтуем міжнародны дзень таксама салідарнасць з Беларуссю. Тэма незалежнасць і суверэнітэт. Ну а з бліжэйшых паездак гэта Нямецчына і Францыя, ключавыя краіны еўрапейскага звязу ў лютым. Будзем чакаць навінаў і, канешне, першую чаргу пазітыўных навінаў для нас усіх. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Франак Вячорка, старэйшы дарадца Святланы Ціхановскай, быў з намі гаспадарства на сувязі. А скончым наше выданне на пазітыўным. Разам паглядзім, як на Галапагоскіх выспах працаўнікі запаведніку папаўняюць папуляцыю гіганцкіх чарапахаў у дзікай прыродзе. Наперадзе аб'ектыў з Алесем Пуцілам. Не прапусціце, я ж развітваюся з вамі. Добрага вечара. Американский часопіс Forbes залучыў лаўрэатку Нобелеўскай прэміі ў галіне літаратуры за 2015 год і сябра Координацыйнай рады беларускай апазіцыі Святлану Алексеевич у спіс самых паспяховых жанчын, старэйшых за 50 гадоў у рэгіёне, які ахоплівае Еўропу, Блізкі ўсход і афрыканскі кантынент. Добрый вечар, з вами Александр Пуціла з галоўнымі навінамі дня ў аб'ектыве і сёння ў выданні. Пакайся і чакаем у Беларусі. Праўладныя тэлеграм-каналы спакушаюць да вяртання дадому. Это мошенническая инициатива, и такой инициативе доверять ни в коем случае не стоит. Улады Беларусі не далі неабходнай інфармацыі. Згадваем інцыдэнт з самалётам Ryanair. Лукашэнкаўскія ўлады мэтанакіравана, сістэмна карыстаюцца грамадзянскай авіяцыяй, каб тэрарызаваць еўрапейскі звяз і палітычных апанентаў. Кому трэба референдум? Все сошлось на то, что это потребно только Лукашенко. Если уже откровенно, то мне этот процесс абсолютно не нужен. Гэта ўсё робіцца дзеля птушачкі. Праўладныя тэлеграм-каналы заклікаюць уцекачоў з Беларусі вяртацца дамоў. Яны прапаноўваюць напісаць ліст на адпаведны электронны адрас з асабістымі звесткамі, дзе абавязкова пакаяцца. Пра наступствы такога кроку папярэджвае Антон Каменскі. Проходите наш курс и получайте необходимые правовые навыки. Магілёўскі актывіст Андрэй Бодзелеў заклікае на ўласны онлайн-курс пра абарону правоў у галіне ЖКГ, экалогіі ды медыцыны, якія пакуль працуюць у Беларусі. Курс актывіст распрацаваў у Літве, куды ён з'ехаў ад палітычнага пераследу. В Литве я нахожусь уже с декабря 2020 года, и
уже год, больше, чем год. И, конечно, домой очень хочется. Очень сильная тоска по родине. Але як вярнуцца? Днямі на пахаванні бацькі ў Беларусь спрабаваў трапіць Ілля Вайцяховіч, а трапіў пад крымінальную справу. Неоднократно участвовал в несанкционированных акциях, после чего боялся ответственности и решил уехать в Ригу. Інфармацыю пра затрыманне Іллі Вайцяховіча 16 студзеня змясцілі адразу некалькі праўладных тэлеграм-каналаў. А так затрымлівалі рэдактара тэлеграм-каналу «Трэці рэгіён Беларусь» Олега Канавалова. Пасля пратэстаў Олег з'ехаў ва ўкраіну, а ў святы пастанавіў наведаць радзіму. Цяпер яго вінавацяць у распальванні сацыяльнай варожасці. Довезем. Заклік вяртацца ў праўладных тэлеграм-каналах з'явіўся напярэдадні Новага году. Рэдактары заклікаюць пісаць пакаянныя лісты з асабістымі звесткамі на адпаведны адрас. Так дзяржава нібыта даруе мяцежным дзеткам, сцвярджаюць яны. Категорически неприемлемо. Никакой оппозиции в Беларуси из числа беглых быть не может. Сбежал, там и сиди. Пасля пазалеташніх пратэстаў супраць фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў і міліцейскага гвалту за мяжу выехалі тысячи палітычных эмігрантаў. Большое количество активных людей уехало и сталкиваются с трудностями. Я думаю, вот на это расчет. И, скорее всего, что это такой пропагандистский, идея пропагандистского такого шага. Если кто-то будет возвращаться, даже несколько семей их могут показать по телевидению и сказать, вот они вернулись, одумались, и что вот у нас все хорошо. Это мошенническая инициатива, и такой инициативе доверять ни в коем случае не стоит. Даже если эта инициатива вдруг создана сотрудниками спецслужб белорусских, то, как мы видим, доверять их словам тоже на сегодняшний день не представляется возможным. Паводле псіхолага Аллы Марціновіч, за мяжой уцекачы перажываюць некалькі стадыяў адаптацыі. Найбольш складанае, калі вельмі хочацца вярнуцца. Аднак гэта мяне, пераконвае психолог. Лукашенко сейчас очень болен и занимается своим здоровьем, и находится на грани жизни и смерти, и практически в данное время не способен, наверное, уже придумать какой-то новый триггер, чтобы трясти белорусов как липку. За триггеры взялись ГУБОПИК. И, наверное, решили уже немножко тряхануть иммигрантов. Нават калі вы лічыце, што супраць вас няма крымінальнай справы, гэта не значыць, што ў будучым яе не будзе. Перакананы праваабаронца Роман Кисляк. Какое отношение к процессной деятельности имеете? Никакое. Никакого. Да никакого? Оставил комментарий, плохой комментарий в телеграм-канале. Антон Каменский, Белсат. Улады Беларусі далі не ўсе звесткі, неабходныя для расследавання. Пра гэта сцвярджаецца ў справаздачы, якую апублікавала Міжнародная асацыяцыя грамадзянскай авіяцыі наконт пасадкі самалёта Ryanair у аэрапорце Менску летась 23 траўня. Думае, што Ryanair, ягоная пасадка была выпадковасцю, міграцыйны крызіс, дзе вельмі шырока была задзейнічаная авіяцыя, пацвярджэнне, што гэта не выпадковасць. А лукашэнкаўскія ўлады мэтанакіравана, сістэмна карыстаюцца грамадзянскай авіяцыяй, каб тэрарызаваць еўрапейскі звяз і палітычных апанентаў. У докуменце паведамляюць пра неадпаведныя паказанні ўладаў Беларусі пра час, калі нацыянальны аэрапорт нібыта атрымаў ананімны ліст пра мініравання самалёта, а таксама пра некалькі выпадкаў невыканання ўладамі Беларусі стандартных працэдураў. Высновы гэтай справаздачы Рада ІКАО абмяркуе 31 студзеня. Тады і прымуцца далейшыя пастановы, у тым ліку разгледзець запад Беларусі адносна зняцця санкцыяў, уведзеных пасля пасадкі рэйсу Ryanair. Офіс Святланы Тихановскай звярнуўся да ІКАО, каб ім таксама далі магчымасць браць удзел у сустрэчы. У самалёце Ryanair, які кіраваўся з Афінаў у Вільню, але не запланавана сеў у Менску, былі журналіст Роман Пратасевіч і ягоная дзяўчына Софья Сапега. Абаіх пасля пасадкі затрымалі. Як і планавалі год таму, Белтэлекам выйдзе на рынок паслуг сотавай сувязі ўжо як аператар і канкурэнт А1, МТС і Белселу. Ліцэнзія дазволіць Белтэлекаму зрэалізаваць планы ў супрацы з вялікім каменем, праекты «Разумны горад», «Разумная вытворчасць», перадача мабільнага відэа з дапоўненай рэальнасцю, беспілотны аўтатранспарт. Але галоўныя грошы маюць ісці з профільнай дзейнасці ад насельніцтва, якое карыстаецца паслугамі. Юлія Цяльпук патлумачыць.
Рынок сотовой сувязі Беларусі ў чаканні пераменаў. Да лінейкі мабільных аператараў Белселу, МТС і А1 компания А1 приветствует вас. далучыцца мабільны аператар Белтэлекаму. Назвы бренду пакуль не раскрылі. Паказалі ліцэнзію ў руках гендырэктара кампаніі Юрыя Петручэні, які сёння заявіў: мы сможем больше эффективно укоренять масштабные телекоммуникационные проекты для лічбавай экономики, вырашаць проблему лічбавай няроўнасці, пашыраць спектр паслуг и додатковых сервисов для насельніцтва и бизнесу. Перакананы, что выход Белтэлекаму на рынок паслуг сотовой сувязі будет спрыяць далейшаму паспяховаму развіццю прадпрыемства. Агулам 70 відаў паслуг. Белтэлекам – дзяржаўны манапаліст на рынку фіксаванай сувязі краіны. Да пакету паслуг стацыянарнай тэлефаніі, лічбавага тэлебачання, відэакантролю, доступу ў інтэрнэт дададуцца паслугі сотавай сувязі 4-го пакалення. Імаверны партнёр Белтэлекаму кампанія Б-Клауд, інфраструктурны аператар сеткі LTE. Раней у кампаніі не было тэхналагічных і фінансавых магчымасцяў заняць гэтую нішу, кажа эканаміст Ярослаў Романчук. Цяпер жа Белтэлекам будзе ввогуле структура, яка будзе ператварацца ў такі манапалізм для дзяржаўнага сектора, для бюджэтніка, для ўсіх тых, хто мае грошы. І будуць у такім прыказным парадку казаць, што трэба купляць толькі беларускія паслугі у беларускага аператара. Гэта і ёсць наш такі патрыятызм і нацыяналізм. Гендырэктар Белтэлекаму падае на віну пад іншым соусам. Маўляў, на рынак сотавай связі кампанія выходзіць развязваць праблему лічбавай няроўнасці, пашыраць спектр паслуг і дадатковых сервісаў для насельніцтва ды для бізнесу. Ці будуць беларусы пераходзіць на мабільную сувязь дзяржаўнага аператара, мы запыталі ў сваім тэлеграм-канале. Не, і гэта справа прынцыповая. Запытвацца ніхто не будзе. Навошта нешта ствараць, калі можна аджаць тое, што ўжо існуе? Інтэрнаўты падазраюць, што дзейны рэжым заляцаецца да інфраструктуры аўстрыйскай кампаніі А1, якой абяцалі шэраг праверак пасля палітычных арыштаў яе супрацоўнікаў, а раней не вельмі асцярожных выказванняў галоўнага офісу аб працы ў Беларусі. Ярослаў Романчук нагадвае, што аўстрыйскі бізнес усё ж не выпадковы і шырока рэпрэзентаваны ў Беларусі. Гэта структуры, якія не арыентуюцца на нейкія тымчасовыя взбрык альбо кан'юнктуру. І калі іх структуры працавалі 25 гадоў у такім рэжыме, я не думаю, што якая там сварка прывядзе да таго, што іх выкінуць з краіны, таму што альтэрнатывы няма. Я думаю, што дамовяцца. У любым выпадку страты будуць. Антырэкламу аўстрыйскаму аператару А1 прапаганда ўжо зрабіла. Правяранні распачнуцца. Сёлета ў красавіку. Юлія Цяльпук, Белсат. Тэма рэферэндуму даволі актыўна абмяркоўваецца апошнім часам, але адказаў усё менш, а пытанняў больш. Калі канкрэтна ён адбудзецца, па-першае, і чаго чакаць ад гэтак званага волевыяўлення народу? Сёння Лукашенко, зладзіўшы сход Канстытуцыйнай камісіі, пастанавіў прыўзняць заслону. Напрыклад, распавёў, што падчас гэтак званых усенародных абмеркаванняў паступілі ажно 6 тысяч прапановаў аб змене Канстытуцыі. Падрабязней распавядзе Наста Печанькова. Пуховыя хусткі і некалькі слаёў адзення. Суровая рэчаіснасць цэхаў гомельскага камінтэрна. Гэтак званае ўсенароднае абмеркаванне новага праекту Канстытуцыі па ўсёй краіне. Чыноўнікі, начальнікі, ідэолагі ў халодных цэхах абяцаюць лепшае жыццё. Гэта ўсё робіцца дзеля птушачкі, часам набывае такія карыкатурныя нейкія формы, калі, напрыклад, нейкія следчыя едуць у глухую вёску і нібыта там тлумачаць бабулькам прагрэсіўны характар новай Канстытуцыі. Працоўныя калектывы сустракаюцца і слухаюць, а вось актыўнае абмеркаванне ідзе ў сацыяльных сетках. Новая Канстытуцыя не патрэбная. Нічога рэвалюцыйнага там няма, толькі яшчэ большае ўзмацненне ўлады. Адну незаконную Канстытуцыю хоча памяняць на іншую незаконную Канстытуцыю. Законная Канстытуцыя 1994 года. Незразумела, чаму людзі да гэтага часу працягваюць выконваць патрабаванні законаў. Якіх законаў? Усеагульны настрой заўважыў нават Лукашенко і пракаментаваў яго ў традыцыйнай манеры. Все сошлось на то, что это потребно только Лукашенко. Если уже откровенно, то мне этот процесс абсолютно не нужен. У меня, как вы видите, есть масса вопросов, есть чем заниматься.
Канешне, ёсць чым. Напрыклад, даваць парады па правядзенню рэспубліканскіх рэферэндумаў новаму старшыні цэнтр выбаркаму Ігору Карпенку. Больш дасведчаны кадр сышоў у заслужаны адпачынак. У нас вообще выборы поразительно похожи на передачу «Поле чудес». Тоже приходят 3 человека, чтобы передать привет. И все это под руководством усатого мужчины. Вот. Смех смехам, але рэферэндум – гэта падзея, якая можа паўплываць на жыццё беларусаў у той час, калі мы амаль бязбройныя. Если в 2020 году еще было понятный смысл идти голосовать, да, более или менее он был очевиден, то сейчас я на личном уровне не думаю, что мои бы 2 крестика что-то поменяли. Нязменныя вынікі ранейшых выбараў, з чаго смяецца і нязменны гэтак званы пераможца. Ой, Обама гребет, а Лукашенко сидит. И Обама говорит: слушай, Дима, кажется, он нас наколол. Нас тут только 3, а за него проголосовало 4. Сітуацыя з рэферэндуму магла быць падобная на анекдот ці камедыйны серыял, калі б сцэнар яе не быў такім трагічным. Выбар ужо зроблены, рашэнне прынятае. А гэта ўсё цягне на орлаўскую антыутопію. Наста Печанькова, Белсат. Неўзабаве адбудуцца незапланаваныя ў ранейшай доўгатэрміновай перспектыве расійска-беларускія вайсковыя вучэнні. Іх назвалі агрэсіўна «Саюзная рашучасць-2022» і пройдуць манеўры з 10 до 20 лютага на тэрыторыі Беларусі. Але паводле нашай інфармацыі расійскіх вайскоўцаў прызвычайваюць да думкі, што яны застануцца ў Беларусі на паўгода і больш. Расійскія войскі пачалі прыбываць на тэрыторыю нашай краіны ў межах першага этапу так званай раптоўнай праверкі сілаў рэагавання. Манеўры «Саюзная рашучасць» пройдуць на палігонах Абу-Лясноўскі, Асіповіцкі, Берасцейскі, Горшскі, Даманаўскі і аэрадромах у Баранавічах, Лунінцы, Лідзе і Мачулішчах. З Расіі прыбудзе некалькі падраздзяленняў усходняй вайсковай акругі. Лукашенко заявіў, што падчас вучэнняў будзе адпрацоўвацца супрацьстаянне Рэспубліцы Польшча, Украіне і дзяржавам Балтыі. Другое паседжанне ў справе Александра Івуліна трывала ў судзе Савецкага раёну Менску менш за 10 хвілінаў. Спрэчак бакоў не адбылося, працэс працягнецца заўтра. Праваабаронцы ж б'юць трывогу на іншы конт. У справе Аўтуховіча паводле новага абвінавачвання галоўнаму фігуранту можа пагражаць смяротнае пакаранне. Працягне тэму Ірына Дарафійчук. Адбыўшы прызначанае рэжымам пакаранне на хіміі, на волю выйшаў палітычны вязень Александр Перапечка, але колькасць палітычных зняволеных не зменшылася. Праваабаронцы дадалі да іх спісу яшчэ 11 асобаў. Усіх іх пакаралі за групавыя дзеянні, што груба парушаюць грамадскі парадак, а таксама за падтрыманне ахвяраў палітычнага пераследу. Агульная колькасць палітычных вязняў у краіне набліжаецца да 1000. Праваабаронцаў непакоіць інфармацыя пра змену абвінавачання фігурантам гэтак званай справы Аўтуховіча. Паводле новага, 3-й часткі 289 артыкулу, ім можа пагражаць пажыццёвае зняволенне, а мужчынам нават смяротнае пакаранне. Буду казаць пра Мікола Аўтуховіча. Гэта чалавек, які мае абостранае пачуццё справядлівасці, праўды, законнасці. Казаць пра тэрарызм адносіць да Аўтуховіча – гэта, конечно ж, нонсенс. Я уже не кажу про іншых удзельнікаў. Сям'я святара, і чалавек з інваліднасцю другой групы Владимир Гундар, ці жанчына з інваліднасцю з гародні. Вядома пра 13 фігурантаў гэтак званай справы Аўтуховіча. Неаднаразова з'яўляліся звесткі, што яны зазнаюць ціск і нават катаванні за кратамі. Пра ціск паведамляюць і родныя іншых палітычных вязняў. Дзеці Аліны Гнаўк, актывісткі з Берасцейшчыны, якую тыдзень таму арыштавалі на 15 сотняў за парушэнне рэжыму хіміі, пішуць у Фейсбуку. Ёй забараняюць перадаваць перадачы, забараняюць чытаць і пісаць. Гэтак пастанавіў начальнік РАУ Спружанаў. Хочуць зламаць яе. Пад арышту Аліна Гнаўк мае выйсці 25 студзеня. Палітзняволеную Паліну Шарэнду-Панасюк перавядуць з гомельскай жаночай калоніі ў магілёўскую крытую турму. У снежні жанчына паўмесяца правяла ў карцары. Ліставанне з ёю перарывалася. Стало вядома, што Паліна просто не выйшла з этого карцера, не вернулась в отряд. И уже в конце снежня Полина дошла невеликая поштовка, где она скосно передает, что на 3 месяца она зменшена у так званое помешкание камерного типа. Жанчыне абмежавалі ўсе віды сувязі і перадачаў. Яна не ходзіць на працу і не можа сустрэцца з адвакатам. У згаданай паштоўцы Паліна перадала віншаванне мужу і бацькам ды пасыл усім беларусам. Што яны працягваюць барацьбу там за кратамі.
І што нам, беларусам, нельга спыняцца, толькі наша агульная пазіцыя вызваліць яе і іншых палітвязняў. З этого можна зрабіць выснову, што нягледзячы на все катаванні, нягледзячы на той жорсткія умовы утрымання, з якімі нас тут сутыкнулася, яна не падае духам і працягвае змаганне. За кратамі Паліна Шарэнда-Панасюк застаецца з 3 студзеня мінулага года. Яе чакаюць 2 няпоўнагадовых дзяцей. Ірына Дарафейчук, Белсат. У французскім парламенце прынялі рэзалюцыю аб непрызнанні Лукашэнкі прэзідэнтам, салідарнасці з палітычнымі вязнямі і стварэнні групы для вывучэння сітуацыі ў Беларусі. Яе чальцы адмаўляюць усялякія кантакты з рэжымам Лукашэнкі. Размаўлялі некалькі фракцый, размаўлялі пра сітуацыю з дэмакратыяй у Беларусі, пра дэмакратычныя сілы, пра міграцыйны крызіс, пра ціск з боку Беларусі на Еўропу і той крызіс, які гэта стварыла. І ўсе былі згодны з тым, што неабходна і далей не прызначаць Лукашенка як легітымнага прэзідэнта, па-першае, і па-другое, што патрэбна стварэнне групы ў парламенце, якая б супрацоўнічала з прадстаўнікамі дэмакратычных сіл і з беларускай грамадскай супольнасцю. Прэзідэнтам Еўрапарламенту сталася дэпутатка ад Мальты Роберта Меццеля, якая раней займала пасаду першага віцэ-старшыні і трымалася прынцыповай пазіцыі адносна ўладаў Беларусі. Меццеля стала самую маладою старшынёй Еўрапарламенту. З вылучэння Роберта Меццелі на пасаду спікера парламенту Еўрапарламенту прагаласавалі 458 з 616 еўрадэпутатаў. Разам з ёй на гэтую пасаду прэтэндавалі яшчэ 3 кандыдаты ад розных партыяў. Роберта сталася 3-ю жанчынаю на чале Еўрапарламенту. Летась Меццеля мела некалькі сустрэчаў са Святланаю Ціханаўскай. Абмяркоўвалі дапамогу еўразвязу беларускім медыям, перасяленцам, праваабаронцам і грамадскім актывістам. Расія ўсур'ёз наважылася авалодаць яшчэ адным кавалкам тэрыторыі ўкраіны. Ці гатовая сама Украіна да ўзброенага канфлікту, у тым ліку і да агрэсіі з боку Беларусі. Чаго дамагаецца Пуцін і ягоная ваеншчына, дэстабілізацыі, геапалітычнага развароту ці наўпрост змены ўладаў Зеленскага? Гэтыя пытанні разглядаюцца ў размове з Віталем Цыганковым адразу пасля аб'ектыву. А мы з вамі развітваемся. Добрага вечара і да заўтра.